Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем наши размовы пра сітуацыю ў Беларусі і за яе межамі ў межах сумеснага праекта Еўрарадыё і Е-прамовы. У апошнія 3 месяцы у беларусаў сталі вельмі папулярныя не толькі нядзельныя гулянні па вуліцах сваіх гарадоў, але і культурна-асветніцкія імпрэзы ў дварах. На такія імпрэзы жыхары навакольных дамоў запрашаюць як пісьменнікаў, так і гісторыкаў, філосафаў, музыкантаў. Да гэтых мерапрыемстваў далучыліся, як умеюць, і так званыя сілавыя структуры. Яны альбо спрабуюць перашкодзіць правядзенню такіх імпрэзаў, альбо затрымліваюць іх удзельнікаў альбо па заканчэнні, альбо падчас заканчэння такіх дваравых мерапрыемстваў. Што стала прычынай абуджэння цікаўнасці беларусаў да беларускай культурнай прасторы і чаму мерапрыемствы ў дварах так раздражняюць улады. Пра гэта мы і пагаворым зараз з намі на сувязі лідар гурта НРМ, фронтмен Піт Паўлаў. Вітаю, Піт. Вітаю. Піт, а скажы праўду, з пачатку тваёй дваравой гэтай музычнай дзейнасці, колькі ўсяго ты ўжо паспеў канцэртаў адыграць? Так, 103? Апошняе я бачыў інфармацыю на онлайнеры. Спачатку у «Камсамольскай праўдзе» было 62, потым дакладна праз 11 канцэртаў было 73 на онлайнеры, здаецца. І з гэтага моманту я яшчэ налічыў яшчэ 10, то бок 83 канцэрты было хіба. Але, шчыра кажучы, у мяне ёсць фотачкі, там, відэа з кожнага канцэрта. І я думаю, што это не ўсе дваравыя. Я думаю, што улічаны быў першы дзень. Гэта былі канцэрты на вуліцах, просто на шэсцях. І, здаецца, у першы дзень было 5, у другі 5, напэўна, было. Уключаючы той, пра што мы ўжо размаўлялі з табой, калі ты яшчэ не быў там в цёплых краях, а калі яшчэ быў тут, у гэтай менавіта студыі. І потым хіба, там яшчэ былі выезды в іншыя гарады. Карацей кажучы, я чытаў дзесьці некалькі тыдняў таму пра тое, што было там 73 канцэрта, а з таго часу, магчыма, ўжо і пад 100 дакладна пераваліла. І гэтыя канцэрты, як Піт Паўлаў прыходзіць у які-небудзь двор і кажа: «А давайте я вам сёння вечарком замучу канцэрт». Ці людзі стаяць самі ў чарзе і просяцца, каб Піт прыехаў да іх і далучыў іх да сваёй творчасці? Выглядае гэта так. Двары ладзяць канцэрты, ладзяць мерапрыемствы вось гэтыя. Я не люблю слова мерапрыемствы. Імпрэзы, класнае слово. Імпрэзы, вечарыны кожны дзень. Яны збіраюцца кожны дзень. Асабліва пакуль было цёпла, і яны не маглі сядзець, вось гэтыя людзі. У дома проста. У дома немагчыма сядзець. Яны збіраліся. А я гуляю, уначы таксама я не магу сядзець дома, і першы раз я хіба гуляў у Баравой, у Новай Баравой. І вось гэта невялікая вось гэта кампанія людзей мяне пазнала, кажа: «О, сыграйце нам». Я кажу: «Так у мяне нічога няма, ні гітары, нічога». Яны прыцягнулі гітару, спачатку класічную. А у нас тут у кустах акурат раяль схаваны. Не, яны ж там жывуць, разумееш. Яны прыцягнулі спачатку гітару класічную, на якой было дзіка незручна граць. Але я паскардзіўся, што незручна. І пакуль я граў першую песню, яны прыцягнулі яшчэ адну гітару, ужо такую, як трэба. І я думаю, што калі было трэба, яны прыцягнулі яшчэ 20 гітараў, таму што там хіба ўсе ходзяць музычныя вось гэтыя секцыі. І гэты канцэрт быў выкладзены на нейкі тэлеграм-канал, такі, даволі уплывовы. І яго ўбачылі астатнія вось гэтыя дваравыя чацікі. І пачалася ланцужковая рэакцыя, пачалі запрашаць. І сапраўды было так, што я не адмаўляў нікому, але я вымушаны быў стварыць вось гэтую чаргу, і некаторыя дні я граў
ну, рэкорд это 3 канцэрты. Разумееш, таму што нельга граць у дзень, яны все хочуць увечар, і таму я вымушаны быў граць увечары вот 3 запар. Адзінае абмежаванне это было даехаць. Самае вот я граў «Маяк Мінск», а потым роўненька па дыяганалі это «Магістр». Не магістр, а як же это называется? По дыяганалі напрыканцы... Ну, гэта ўжо не сутнасць важна. Важна, што вялікая цікавасць. Піт, а ты вот неяк сам для сябе тлумачыш, адкуль гэтая цікавасць узялася? Вот жылі сабе людзі, там, ну, я не ведаю, айцішнікі ў сваім айцішным нейкім пухіры, іншыя людзі там сваімі справамі займаліся, ведалі, што дзе-то там нейкія музыканты ёсць і ў нас, у Беларусі, нейкую там свой там беларускі рок ці фольк там іграюць, ну і хай сабе іграюць, яны сваім займаюцца, мы сваім, ну і как бы цікавасці асаблівай, ну, такой вялікай, скажем так, не было. І раптам беларусы пачалі слухаць беларускую музыку, даведаліся, што тут, оказывается, ёсць і Піт Паўлаў, і Лявон Вольскі, які там 40 гадоў уже грае беларускую музыку, оказывается, вот ён ёсць, і Варашкевіч там, і Пугач, і яшчэ шмат каго. Даведаліся, што ёсць у нас тут пісьменніцы свае, там Севярынец Ганна, там Бахарэвіч, там яшчэ нехта, філосафы нават, Мацкевіча там слухаюць, прыходзяць. Адкуль это ўзялося? Ну, это вельмі зразумелая сітуацыя. Я магу лічыць па самому сабе. Калі ты знаходзішся ў гэтым стане, у якім мы зараз все знаходзімся, і залезаеш паслухаць кагосьці з аналітыкаў, да якіх я ўжо прызвычаюся слухаць расійскіх аналітыкаў з «Эха Москвы», вось ты размаўляў з Шендеровічам, ну, тых, да каго прызвычаился. І калі ты бачыш, што яны наогул не разумеюць, што ў нас адбываецца. Нават самыя разумныя інтэлектуалы проста ніхера не разумеюць. Вот не разумеюць і ўсё. І ў нейкі момант стала зразумела, што яны і не зразумеюць, таму што яны не знаходзяцца тут, нават беларусы, якія даўно з'ехалі, яны не адчуваюць пульса вось гэта. Толькі тыя, хто тут, толькі тыя, хто ўвесь час трымаў руку на пульсе на гэтым, толькі яны і разумеюць, што адбываецца. І гэтыя людзі, гэта менавіта тыя, каго ты назваў, інтэлектуалы, філосафы, пісьменнікі, ну і найбольш абвострана і так метафарычна гэта рок-музыкі. Таму што некаторыя рок-музыкі, асабліва маладыя, пішуць вось гэтыя песні-крычалкі, такія, я не люблю такія песні, я ўжо казаў, што аднаднеўкі такія, яны, на мой погляд, вельмі такія наіўныя і інфантыльныя. Але вось гэта менавіта іх уласцівасць, яна выклікае такі імгненны адказ. То бок і яны дзейнічаюць тут і зараз, вось в гэтай логіцы. А Лявон, я, Вараш, натуральна, это людзі, якія шмат год у тэме, і назапашана такая колькасць ужо матэрыяла, які б'е дакладна ў нерв, што кожная вось гэтая канцэрт, кожная песня, яна выглядае як проста, як палякі кажуць, рэвеляцыя. То бок гэта, ну, людзі проста стаяць, я бачу, што ў іх слёзы на вачах наварочваюцца, у іх забірае подых, ком такі ў горле. Бачна, што яны рэагуюць, ну, як самая лепшая публіка ў свеце. Гэта можна параўнаць, вось, калі чалавек першы дзень увераваў у Божаньку, напрыклад. Вось гэта так новаабрашчоныя хрысціяне. Яны больш веруюць, чым, напрыклад, самі манахі, чым самі вернікі, якія ўсё жыццё верылі. Вось гэтыя новыя, яны яшчэ больш абвострана адчуваюць вось гэта ўсё. І таму запатрабаванне, яно ўжо на мяжы з псіхічным захворваннем. Яны проста фізычна хочуць гэта. Фізычна хочуць патрымацца, вот яны падыходзяць, абдымаюць, бачна, што ім это патрэбна. Вот атрымліваюць такі вот
апостол Піт беларускай культуры, беларускага духу, я б нават сказаў. Ну, гэта не ўнутры мяне, я так сабе не адчуваю. Не, ну я жартую. А для іх хіба так і ёсць. Такое ўражанне, што я такое двухметрового памера, з такой сківіцай, як на гэтых фотках, крыху, твар зменены адреналінам, ну, такі весь... Ну, што такі сапраўдныя былінныя волаты. Піт, ты вот сказаў про тое, што, ну, скажем, там, маладыя, якія там вот на нерве гэтым пішуць такія актуальныя, надзённыя песні, можа быць, нават і песні штодзёнкі, але і яны патрэбныя. Тым не менш, скажи, вот я чуў такую ад аднаго з музыкантаў такое слово, што да, ён прыходзіць, ён грае свае песні, сваю такую праграму, назовем это так, але тым не менш, вот ёсць запатрабаванасць, вот зараз такая атмасфера, ці там вот што трэба іграць, ну я не ведаю, тыя ж самыя цоеўскія перамен, ці муры. Ты уставляеш у сваю праграму таксама вось гэтыя чужыя песні, ці кажаш, не, чужое гэта чужое, паслухайце вось маё. Я кажу так, як ты кажаш, чужое гэта чужое, я не буду граць цвет настроения синий, там не буду граць мечта сбывается и не сбывается Антонага. Справа ў тым, што вось гэтыя песні, якія напісаны, яны ёсць тое, што запатрабавана. То бок, ну, не сакрэт, што галоўныя песні гэта сезону галоўныя. Іх толькі 3. Перамен, муры і 3 чарапахі. Толькі гэтыя 3. І я граў все 3. Муры я не планаваў граць, але яна настолькі запатрабаваная, што улічваючы гэты тренд, я яе вывучыў і зрабіў урок на яе. Ну, калі хто не ведае, то у Піта на YouTube-канале адмысловым ёсць урокі грання песень, я не ведаю, як это сказаць. Протеста? Протеста, песен протеста. Не, вот. Протеста, не про пироги, не про бублики, не про рогалики, менавіта протеста, про сыходный материал для этого печива. И это не реклама канала, это моя спроба забяспечыць неперарыўнасць этого процессу. Справа ў тым, што ад першага ж дня была небяспека, што нас павяжуць. І першага хіба забралі памідорага на Ангарскай. Яго павязалі, і небяспека была весь час. І граючы праз тыдзень там, ну, на гэтым месцы памядорага, дзе выкарчывалі нават лаўкі, каб ён не стаяў на гэтых лаўках, каб людзі не сядзелі. І я вымушаны быў стаяць на сметніцы. Ёсць там, паглядзіце на маім тэлеграм-канале, я на такім жоўценькім сметніцы стаю, і было дзіка незручна, таму што калі ногі ссунуць ці падскочыць, як я прызвычаюся, то менавіта трапіш у сметніцу і паламаеш нагу. Вось. І каб проста забяспечыць гэтую неперарыўнасць канцэртаў, я выкладаю гэтыя інструкцыі, каб вы навучыліся граць. Там не віртуозна зграна, там не паказаны нейкія тэхнічныя прыбамбасы. Там самым простым чынам паказана, як граць гэтыя песні. Гэтая серыя інструкцый так і называецца «Як граць гэтую песню». Прынамсі, адна з гэтых песень твая. Хіба ты бачыў ужо? Я выклаў одну з песень, якую напісаў Варашкевіч на верш Зміцера Лукашука «Будь разам з намі». Гэта адна з прыгажэйшых песень беларускага року. І нягледзячы на тое, што яна не ўваходзіць у лік гэтых 3, я ўласна лічу, што вам варта яе вывучыць абавязкова, каб разнастаіць вось гэты пратэсны рэпертуар. І маладым музыкам таксама. Піт, давай зробім такую ўжо музычную паузу, калі мы загаварылі пра спевы. Ты ж недарэмна прыйшоў са сваім раялем, акустычнай гітарай, якая вось тут затаілася у цябе пад сталом. Сыграй што-нибудь, вот я не ведаю, можа быць, з самага запатрабаванага, ці наадварот, вот што нарадзілася пад уплывам гэтых вось апошніх дзён, апошніх падзей. Ну, увогуле, што хочаш, то і заіграй. Ну, самае запатрабаванае, дарэчы, вось я прынёс нават
песеннік вось гэты такі стыхійна надрукавалі мне хлопцы знаёмыя, просто взяли і надрукавалі тэксты песень, і адзін з мастакоў намаляваў комікс. І такая прыемная такая рэч. Людзі бяруць гэтыя коміксы з адваротнага боку словы песень, таму што я спяваю песні, якія не самыя вядомыя. Не «Тры чарапахі» і не «Муры». Хаця «Тры чарапахі» і «Муры» ў канцы абавязкова просто фізычна патрабуюць, каб былі сыграны. Я адгукнуўся на вось гэтую, на самую актуальную падзею, на забойства Романа Бондаренкі. У мяне была песня і кліп, які я не так давно скончыў працу над якім, дзе такая досыць тыповая для Беларусі сітуацыя. Малады хлопец уходзіць на вайну, кажа, я выхожу, і не вяртаецца да хаты. І калі вы паглядзіце кліп, ён сыходзіць, дзяўчына яго чакае, а потым ён быццам бы да яе вяртаецца, але бачна, што гэта хіба не ён, і потым вось гэтая стрэльба з яго плеча пераносіцца на плячо гэтай дзяўчыны. Гэта песня, карацей, яна стылізавана пад народную, і хіба там і ёсць нейкая народная канва, але словы я перапісаў, і, в прынцыпе, все перапісаў. Атрымалася такая мая народная. І зараз я яшчэ ніколі не граў на жыўца, хіба ніводнага разу. Но это уже традиция. Ну, таким чином, да, презентация новой песни в живом эфире. Ну да, клип можете поглядеть, якостное выканание, и там есть жаночая партия. Я спеваю, так само моя ученица Дар'я Цалко, она зараз у Польши, у Лодзі, вучится там, з'ехала, а я буду спевать так само и жаночую партию. І хіба не будзе это ідэальна, але я менавіта гэтую песню хочу паказаць. Таму крышачку даруйце. Ой, заржы, заржы, вараны коню, рано з падворка йдучы. Ці не пачуе млода дзяўчына у садзе вяночка уючы. Ой, заіржы, заіржы, вараны коню, рано з падворка йдучы. Ці не пачуе млода дзяўчына в садзе вяночка уючы. Конічак іржаў, аж явар дрыжаў, дзяўчынанька пачула, яна пачула, горка ўздыхнула, жаласна заплакала. Чаму не прыйшоў, ці не прыехаў, як я табе казала? Ці коня не меў, ці не дома быў, ці маці не пускала? А я дома быў, ды коня меў, мамка мяне пускала. Пагрукала ў дзверы клятая вайна, у сядло ускінула. Ясеньку, неец любенький, да тае войны клятае, упадешь як колос под яе сярпом, под цапы цяжкія. Расці ты
коса, хоть до пояса, вечары зранку буду часати, пакуль не убачу Янку на своим ганку. Ну што ж, вось такая выдатная песня ад Піта Паўлова, і мы працягваем размову пра дваравыя канцэрты, цыкл праграм у межах сумеснага праекта Еўрарадыё і яе прамовы. Піт, ты ўзгадаў пра тое, як затрымалі, ну фактычна атрымліваецца першага з музыкаў Памідорова, ну правда, неправда, но але войдзе ў гісторыю з такім сваім першынствам памідораў, але калі пачалі затрымліваць, от памідораў, потым это самае Леслі, потым Леслі з памідорам адначасова. Да, адначасова. Я просто прыгадваю імёны. Потым далей. Уже атрымалася, што ну выглядае на тое, што пачалася просто такое некае паляванне на музыкаў, якія граюць дваравыя канцэрты. Не было перасцярогі, не было жадання там адмовіцца, сказаць, што ну чувакі, я заграю канцэрт, а пасля гэтага на 15 сутак з'еду гарантавана. Ну, кожны раз было. Кожны раз было, але я вырашыў, што не, што я нічога не раблю заганнага, што я граю свае песні на вуліцы, пад гітару. Я не ствараю ніякіх. Вось нават тое, што яны там інкрымінуюць, гэта не адпавядае, ніводнае слова не адпавядае таму, што я раблю. Я просто граю свае ўласныя канцэрты на запрашэнне. Чаму? Вот жа затрымлівалі хлопцаў-барабаншчыкаў, якім так і напісалі ў пратаколе асноўная віна іх якая, і гралі музыку. Ну, вот і ўсё, да, відаць, дастаткова. Это іграў музыку, вінаваты. На маё меркаванне, недастаткова. Калі нейкая суддзя лічыць, што это дастаткова, значыцца, гэтая суддзя больш не будзе суддзёй просто. Яна будзе, ну, можа, даяркай, можа, свінаркай, хаця я б, канешне, не даверыў ёй свіней. Ну, гэта некалі, да. Піт, дарэчы, а у цябе ні разу... Значыцца, некалі. Жыццё ж яно ж не сёння, не пачалося не сёння і не сёння скончыцца. І вось гэтыя, ну, хіба 20 год кар'еры і адукацыі, яны потым просто в свінячым гавне патонуць. Не было ні разу такого вот, што коса на цябе паглядзелі калегі і сказалі: Піт, ты сыграў больш за ўсіх канцэртаў, і вот усіх ужо там затрымалі, пасадзілі, можа там кагосьці і не па аднаму разу, а цябе ні разу. Што-то тут не тое. Ну, натуральна, што все думаюць, што я супрацоўнічаю з... Ну, толькі не ведаю з кім, з КДБ хіба. Не ведаю. Можа, это пачалося з першай вось этой... з першай сустрэчы маёй з этим чалавекам, які раней кіраваў Савецкая Беларусія, вось этой газетай. Якубович? Да, з Якубовичем. Я аднойчы быў на сустрэчы з Якубовичем, пасля этого мы сустракаліся даволі ў маленькім такім абмежаваным складзе рок-музыкі, хадзілі да какого-то чиновника лукашенковского, ён міністр прапаганды ці что-то такое. Ну, неважно. Нейкі быў нейкі высокопоставлены чыноўнік, і з этого часу было весь час уражанне, што мы камусьці там прадаліся, ці мы вступілі ў нейкі хаўрус з уладамі. І зараз кожнае тэлефанаванне да мяне пачынаецца слоў: ты яшчэ на волі? Такое здзіўленае і нават крышачку расчараванае. Ну і все жарты вакол это. Вот першае, што са мной размаўляюць, нават блізкія сябры, яны пасля кожнага вечара мне тэлефануюць, правяраюць, ці на волі я, просяць, каб я абавязкова, некаторыя пішуць просто в мой телеграм-канал: ты пасля кожнага вечара пішы на волі. Просто напішы 2 слова: на волі, каб мы просто, ну, былі спакойны. Каб мы сказали: і зноў не пашэнціла, ну, не забрали. Не забрали, да. Ну, у мяне тлумачэнняў, ну, яны толькі такія, разумееш, інтуітыўныя. Могуць быць тлумачэнне першае, што я заўсёды быў у стане як бы ворагаў,
і да мяне няма ніякіх прэтэнзіяў. То бок, ну, вораг ён і ёсць вораг. Ну, што з яго возьмеш? Да. Вот он, яго уже не перавыхаваеш. Ну, уже, вот он 26 год, і он в гэтым стане. Ну, які сэнс? Это першае. І ну, это па-пацанскі, так, калі вот казаць, калі з таго боку па-пацанскі так яны вот раскідваюць гэтыя пальцы, ну, што з яго возьмеш? І другое, ну, такое больш прыемнае тлумачэнне, все ж таки я бачу, што вся эта хэвра, все эти тысяча гэтых людзей, якія трымаюць зараз нас в закладніках, як это называется, злачынная арганізацыя, яны все ж таки выраслі на песнях НРМ, яны просто все дакладна, ну, самыя галоўныя хіты яны ведаюць. І яны, хіба шмат з іх, хто стаяў в ачапленні, калі былі курсантамі, в ачапленні нашых канцэртаў, ахоўваў нас, яны просто тупо ведаюць песні, і, напэўна, ёсць, ну, ўласныя сімпатыі у некаторых з іх. Ну, калі сыходзіць вось з гэтай версіі, то яны павінны былі цябе ўжо як мінімум некалькі разоў забраць, каб ты для іх сыграў закрыты канцэрт у Крытцы. Укрыться? Для корыться. Не, ну это крытая турма, это же вот, знаешь, вот такие есть. Мы тут уже все набрались, стали уже такие вообще, ну, все, да, все уже. Я читаю все, я ранее слово это и чу, это все, ну, эти все скороты, чу только от зэков. И зараз такие эти хрупкие дзяўчыны этими словами зараз размаўляюць. То бок вся грамада нечакана стала страшна абазнаная. Ведаеш, як это самае, як у 14-м годзе крытка, было такое там, калі з дзяўчынай у кавярні хлопец знаёміцца, і дзяўчына яго як тэст пытаецца, чый Крым, вот, і тады свой не свой. А зараз дзяўчына будзе ў кавярні пытацца, что такое ичу? Не ну, ведаешь? Так. Валидовая. Ну, так и есть, да. Пит, тым не менш, скажи, кай ласка, вот твоё меркаванне, вот гэтыя ўсе канцэрты, гэтыя ўсе імпрэзы дворовые, вот да, вельмі прыемна, што беларусы пачалі цікавіцца тым вот культурным слоем, які ёсць у нашай Беларусі. Але як это змяніла беларусаў? Ці змяніла ўвогуле? Ці, можа быць, это просто вот на такой пратэстнай цікавасці? Вот зараз цікава, ну вот праявіў свой пратэст тым, што паслухаў Піта канцэрт, і ўсё. Ці ўсё ж такі ёсць нейкія такія глыбінныя ўплывы ўсяго гэтага? Не, ну галоўныя рэвалюцыянеры, натуральна, гэта Лукашенко і ягоныя вось гэтыя паплечнікі, Караеў, ну вось гэтыя людзі. Яны кожны дзень ствараюць такое, што людзі, звычайныя людзі, бяруць мяне за гузік альбо там за спінжак, і ты ведаеш, кажуць мне, я кажу, слухайте, вы разумееце, з кім вы размаўляеце? Не, ты паслухай. І яны пачынаюць мяне агітаваць, яны мне расказваюць пра пагоню, пра гнев, пра краты, пра тое, што мы пісалі песні, ну, 26 год таму. Нават мы не пісалі, мы нават тады ўжо смяяліся, што не варта пісаць такіх песень. Вось зараз гэтыя людзі мне кожны дзень дасылаюць вершы, на якія я мушу напісаць песню. І гэта, ну, такія шчырыя, але крыху дзіцячыя вершы пра нашы нацыянальныя сімвалы, пра Вітаўта з Ягайлам. Я тады адсылаю свой кліп уже 20-гадовай даўніны на песню «Усё, што мяне ў гэтым свеце трымае». І гэтак далей. То бок, натуральна, што не мы змянілі гэта ўсё, а што гэта сітуацыя змяніла. Але мы з'яўляемся нейкім каталізатарам хіба. То бок, каталізатар, загугліце, калі ласка, гэта рэчыва, якое само в рэакцыі не ўдзельнічае, ну, не зусім, мы ўдзельнічаем в рэакцыі, але яно робіць саму рэакцыю хутчэй, альбо наогул дае магчымасць ёй адбывацца. Вось што такое каталізатар. Ці фермент, калі пры нізкай тэмпературы адбываецца страваванне ежы ў страўніку. Таксама вось мы гэты фермент хутчэй. Як ты лічыш, все ж таки, ці атрымаецца, вот зараз скажуць, што вот такое абеларушчванне такое вось ідзе, там, ці, скажем так, грамадзянская супольнасць нараджаецца, ці атрымаецца ва ўлады ўсё гэта знішчыць наноў, то есть разбеларушчыць ізноўку, збіць эту цікавасць, грамадзянскую супольнасць, вот это ўсе дворовые
сувязі гарызантальныя, як кажуць, разбурыць, і людзі ізноўку зашыюцца па норах, і будзе як раней. Ну, у гэтай улады больш нічога не атрымаецца. Я вчора был на Новай Баравой, метады ўлады, яны просто, с майго погляду, восхитительныя. Яны отрубили ім ваду, причым і холодную, і гарачую. Это, і калі б я выдумывал, вот что можно зрабіць, каб люди... Это вот как, памятаете, такой фильм был советский про червоный капелюшек, и там такой был детенок, и он взял в плен, у полон эту червоную, красную шапочку, и он кажет: мы будем хлестать тебя плетками, и ты залюбишь меня, как миленькая. Вот это менавіта гэтая дзіцячая метода, что мы вам отрубим воду и ацяпленне. И вы тады нас, вот тады вы нас сапраўды залюбіце. Разумееш, калі б я выдумывал, вот и писал сценар, я б не придумал, ось такого, отрубать гарячую холодную воду, падчас эпидемии хапаць лекараў, просто массово хапаць лекарей, закрывать, звальняць лепшых з лепшых, потому что лекары жылі сабе і жылі, яны ж атрымоўваюць типа дзяржаўныя зусім невялікія гэтыя заробкі, але все ж таки яны ходзяць на працу, і гэта гениально робіцца менавіта для протеста. Я б не смог столько зрабіць. Калі мне кажуць, вот мы тебе схопим, мы тебе арыштуем, каб ты песні не спявал, я кажу, лепей хай людзі песенькі спяваюць. Потому что калі яны будуць не песенькі спяваць, яны хіба придумаюць нешта больш радыкальнае. Лепей хай песенькі спяваюць, подумайте. До речі, ось ти ж все ж таки чоловік такі, резкий бываєш, і все ж таки служив свій час у таких войсках, якими треба бути резкими. Як ти ставишся до мирних протестів? Нам зараз шмат пишуть у коментарях, особливо там з-за мяжи, з той же самої України, і питаються, приведіть нам хоч один приклад, коли мирним шляхом можна було там зринути режим, змінити владу. Мовляв, мирні протести нічого не дають. Твоє міркування? Я что-то не бачу в Украине, вот в той самой Украине, каб яны зрынули ўладу, чтоб вышли вот на улицы, параўнальна с этим Беркутом люди с автоматами, вот их калі забили гэтую сотню, я не чуў, чтоб яны пачалі страляць в этих Беркута. Разумееш, просто ціск грамадства быў такі, ціск грамадства, што гэты Беркут тупо перайшоў. Вось. Ціск нашага грамадства быў яшчэ большы, але наши мудакі не перайшлі. Але тым не менш, мне весь час хочется взять в руки автомат, потому что я страшно эффективный старшина десантников. Я кіраваў адзінкай вайсковай, и натурально, что я бы был вельми эффективный супраць этих ёлупаў с этими дубинками, якія умеют только вось гэта. Я служил в тым ВДВ, якое рыхтавалі до Афганистана. Наши офицеры все служили в Афганистане. Это было зусім іншае войска, это была зусім іншая падрыхтоўка. И натурально, что мы были бы страшно эффективны. Але справа ў тым, что нам не трэба позабивать шмат людей. Нам этого не трэба. Я не хочу, каб ніхто загінуў. Мне шкада з кожнага боку. І не гледзячы на тое, што кожную секунду хочется свараціць сківіцу, кожнаму з гэтых мудакоў. Але галоўнае нам застацца адзіным грамадствам. І вось гэтыя 3% вот этих ябацькаў, 3%, яны таксама патрэбны для нейкай, каб просто вот было бачна, кім нельга быць. Вот калі я бачыў вось эту дзяўчыну, якая ногой збівала лампадкі, калі я бачу этих ябацькаў в истерице, бьющихся с этими стягами зелеными, я бачу, яны патрэбны, каб мы бачылі, вот што можа быць з чалавекам, які не атрымаў свой час досыць адукацыі, каб амонаўцы бачылі, кім бы яны не хацелі, каб былі іхныя дзеці,
кім бы яны не хацелі бы, каб іхныя жонкі сабе так паводзілі, амонаўскія жонкі. І яны, я быў не так давно в этом, там, дзе жывуць амонаўцы, в этих, там толькі на адным балконе висел этот зеленый стяг, червоно-зеленый, і хіба все астатнія, напэўна, паміж сабой кажуць, бач, вот этот мудак, вот этот, выслуживается, хочет показать, какой он отличник. Вот погляди. Я думаю, что яны патрэбны, каб мы просто бачылі, кім нельга быць. Дзякуй вялікі. Піт Паўлаў, Зміцер Лукашук, сумесны праект Еўрарадыё і Е-прамовы. Удалых канцэртаў табе. Дзякуй.